Як беларус выратаваў першы альбом Валерыя Кіпелава. Думаю, што ўсе памятаюць гурт Арія, але, магчыма, не ўсе ведаюць, што класічны вакаліст Арію Валерій Кіпелаў яшчэ ў 2002 годзе сышоў з калектыву і з таго часу выступае пад сваім імем. Вы на 100% чулі яго галоўны хіт «Я свабодзен». Я свободен, словно птица в небесах. Хаця пасля сыходу з Аріі у яго новай групы было шмат песень, напісаных яшчэ ў складзе старога гурта ці ў калабарацыі з Маўрыным, усё ж патрэбны быў новы, паўнавартасны альбом, каб гучна заявіць. І вось для стварэння гэтага амбіцыйнага дэбютніка быў запрошаны беларускі гітарыст Віктар Смольскі. План у кіпелаўцаў быў просты і зразумелы. Віктар ужо больш за 10 год жыў у Германіі, граў у гурце Рэйч, быў фірмачом, меў доступ да крутых студый і спецыялістаў, куды расійскія музыкі нават не сунуліся. Віктар жа, напэўна, хацеў падзарабіць і зразумець, як там у Расіі, ёсць музычны патэнцыял ці не, не падазраючы, у які гемарой уляпаўся. Я приехал как гостевой. Когда я это все взял и поехал в Германию, дал на студию, на меня посмотрели очень косо. Потому что, оказывается, треки, которые были прописаны, которые я не видел, там барабанные треки, это, были записаны очень... Коряво. Да, куда я сначала приехал, мне просто отказали. И я пытался сделать максимально живое, максимально динамичное. Альбом у выніку выйшаў і выклікаў неадназначную рэакцыю фанатаў. Хтосьці быў у захапленні, хтосьці хейціў, але старт быў магутнейшы. Калі зірнуць нават на вокладку, ўсё зразумела. Гурт з рекамі времён турыў цэлы год, але моцна разасраўся. Вкладываешь столько сил и времени, и тебе еще говорят, что ты какие-то деньги там заработал. У музыкантов проблема то, что просто музыканты между собой мало общаются. И вот так вот оно все раздулось. Але пакінуў на думку фанатаў свой найлепшы альбом, хаця ў дыскаграфіі Кіпелава іх усяго 3. Пасля сыходу Смольскі аднавіў працу з Рэйч і да гэтага часу выпусціў аж 9 альбомаў з Рэйч, сольна і з іншымі праектамі, а Кіпелаў уже выдае новы альбом раз у 6 гадоў.